У імя Айца і Сына і Духа Святога. Святы ружанец мы, просячы Бога ласку для нашай краіны, перадусім просім супакою ў сэрцы кожнага жыхара нашай краіны, просім таксама дару любові для ўсіх нас, для тых людзей, якія пацярпелі, для тых людзей, якія чыняць таксама, чынілі злачынствы, каб яны маглі навярнуцца, пакаяцца, бо гэта любоў, пра якую мы, глядуючы, чуем Святое Пісанне, яна, як цяпер, як ніколі, патрэбна кожнаму з нас. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, веру ў Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, якога пачаў ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, намучаны пры Понцкім Пілаце, крушаваны, пабіты, пахаваны, зышоў на знання, трэцяга дня ўваскрос, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць Святога Сакрамента, Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пекельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. І наперадзе першая частка радасная паўставанне Найсвяцейшай Панны Марыі. Пасланы быў анёл Габрыэль ад Бога ў места Галілейскае, званае Назарэт, да панны заручнай, змужаной імем з дому Давідава, імя ж панны Марыя. Сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо ты знайшла ласку ў Бога, і вот зачнеш паўлодні і народзіш сына, і дасі яму імя Езус». Сказала Марыя: «Вось я слуга Пана, няхай станецца мне паводле Твайго слова». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Хвала Айцу. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езус, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. 32 частка радасная, напоўнены Пан з вамі, святая Эльжбета, Марыя, прыйшла ў тваю краіну Хрыста. А Эльжбета пачула прывітанне Марыі, нахілілася дзіцятку ў яе лоне. Эльжбета напоўнілася Духам Святым і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цябе ратунку шукаю. О мой Езу, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва таксама і Юзаф каму з Галілеі, з горада Назарэта ў Бэтлеем, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім жонкай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй, і нарадзіла сына свайго першароднага, спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, Будзь як воля і мы Твая, адпускаем як у небе, так і на зямлі. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, маліся за поўная нас ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто цябе ратунку шукае. О мой Езу, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая часткі радаснай: ахвяраванне Пана Езуса ў святыні. А калі скончыліся дні ачышчэння іх паводле закона Маісеева, бацькі Езуса прынеслі яго ў Ерузалем, каб прадставіць перад Панам, як сказана ў законе Пана, каб кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу было прысвечана Пану, і каб прынеслі ў ахвяру, як сказана ў законе Пана, пару туркавак або двух галубкоў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, маліся за поўная нас ласкі, грэшных, Пан з табою, цяпер благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, маліся Марыя, за поўная нас ласкі, грэшных, Пан з табою, цяпер благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за Вітай, нас Марыя, поўная ласкі, цяпер і ў хвіліну смерці жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. О мой Езу, прабач нам правіны нашы, о Марыя, без граху першароднага зачатая, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага. Таямніца пятая, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Праз 3 дні знайшлі таямніца пятая часткі сядзеў Езуса Хрыста, знаходзіць у Ерузалемскай святыні. Калі было яму 12 гадоў, застаўся і адказам ягоным. Праз 3 дні знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі, адказам ягоным. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам, але збаў нас ад злога нам. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе ратунку шукае. О мой Езу, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым. Ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Сталіся годнымі абяцанняў Хрыстовых. Маці Божая Буслаўская, маліся за нас. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пахвалёны Езус Хрыстус. Браты і сёстры, за хвілінку распачнецца святая Імша. Яшчэ хочам, была малітва ружанцовая за ўсю нашу радзіму, яшчэ хочам памаліцца хвіліначку дзесяткам вяночка Божай міласэрнасці, даручыць міласэрнаму Езусу справу гэтых святых місій, якія тут адбываюцца. Ўжо набліжаемся да завяршэння гэтага тыдня місійнага, але хочам, каб добры Бог адорваў нас штодзённа гэтымі велізарнымі ласкамі Божымі, сваёй любоўю, распальваў усё больш нашае сэрцы, каб мы ядналіся і з Богам, і таксама з нашымі бліжнімі, асабліва ў гэты дзень, які прысвечаны Маці Божай, калі сёння будзем даручаць сябе, ўсю нашу парафію апецы Маці Божай, каб нашыя сэрцы былі заўсёды адкрытыя на гэтую асаблівую Божую ласку. Таму даручым сябе, нашых найбліжэйшых, асабліва нашых хворых, і тых, што тут, і тых, якія засталіся ў дамах, таму што не могуць быць тут разам з намі, Божай міласэрнасці. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Яшчэ сабе для некаторых прыпомнім, а можа, для тых, хто першы дзень сёння тут прыехаў, можа, толькі на гэту ўрачыстасць, а можа, і першы дзень прыйшоў на святыя місіі. А вось тыя, хто ўжо добра ведае гэты спеў, не зачыняйце сэрц, тут далучаемся ўсе разам. А тыя, хто першы раз гэты спеў можа чуе, паспрабуем прыслухоўвацца і таксама далучацца да гэтага спеву. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз. Ужо чую, што многія сабе прыпомнілі, многія ведаюць, але таксама ўсіх тых, хто можа упершыню чуе, заахвочваю таксама далучацца. Сёння бачу, што значна больш мужчын, я таксама хачу пачуць вашыя моцныя галасы, бо заўсёды мужчынскі голас, ён будзе выдзяляцца. Мужчыны таксама маюць тут голас, таму і вас, дарагія мужчыны, хачу тут пачуць, далучайцеся да гэтага спеву. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз. Неяк хіба сняданне даўно было. Так, адчуваецца, да абеду яшчэ далёка, але я думаю, што сілаў трошачку у нас яшчэ ёсць, таму мацней, гучней. Гэта спеў на праслаўленне Пана Бога. Такім чынам мы таксама адкрываем наше сэрца на гэтую Божую ласку, таму з моцай яшчэ раз. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні. Ну, Ужо лепш, значна лепш вас чую, каб ужо не зацягваць гэты пачатак святой імшы. Таму цяпер паўстанем, браты і сёстры, вось з гэтай моцы распачнём наше сённяшняе святкаванне, гэтую святую імшу ў гонар Маці Божай, якой хочам прысвяціць ўсіх нас, нашы сем'і, нашых блізкіх, і з гэтым гучным, моцным спевам распачнём нашу сённяшнюю святую імшу. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз. Не зачыняйце сэрц, збаўлення час прыйшоў, бо Езус кліча нас, можа, апошні раз, можа, апошні раз, можа, апошні раз. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння адзначаем урачыстасць Унебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта урачыстасць тытула нашага касцёла, таму асаблівая урачыстасць не толькі для ўсяго касцёла, але для нашай парафіяльнай супольнасці. Гэтую святую імшу отец Віктор ахвяруе на патрэбных Божых ласках для Яўгена і Веранікі, якія сёння заключаюць сакрамент сужанства. Я гэтую святую імшу ахвярую ў інтэнцыі нашай краіны, просячы, каб Найсвяцейшая Панна Марыя заўсёды заступалася ёй, кожным жыхаром нашай краіны. Кожная святая імша гэта нагода, каб прыпомніць сабе, прыпомніць аб гэтай вялікай Божай любові да кожнага з нас, што Бог мяне любіць. Бог цябе любіць, браце і сястра, таксама і сёння. Нягледзячы на ўсе твае слабасці, упадкі, Ён той, хто прыходзіць табе на дапамогу. Ён той, хто цябе падымае. І калі хочаш ісці за ім, калі хочаш выбраць гэты шлях, то заўсёды можаш гэта ўчыніць, гледзячы на крыж, на знак нашага збаўлення, на Езуса Хрыста, які дзеля цябе памёр на крыжы. І сёння, асабліва ў гэты дзень, вялікім знакам Божай любові да нас з'яўляецца нашая мама. Тая дапамога, якую Бог таксама дае сёння мне і табе, браце і сястра. Нашу маму. У дзень, калі мы святкуем урачыстасць Унебаўзяцця Маці Божай, мы ўглядаемся не толькі ў тую каралеву нябесную, якая валадарыць над усім светам, і тым тут на зямлі, і тым у вечнасці, але гэта перш за чаргу нашая мама, моя мама, якая заўсёды тут побач, якая заўсёды гатовая дапамагаць. Бо сам Езус жывы даў нам гэтую дапамогу. Езус, які тут прысутны сярод нас, які нас усіх тут сабраў ля нашай мамы. І знакам гэтай асаблівай прысутнасці Езуса сярод нас з'яўляецца гэтая пасхальная свечка. Знак Езуса Хрыста з мёртвых паўсталага. Таму цяпер ксёндз пробашч падыходзіць да пасхалу, каб запаліць гэтае святло, якое мае асвятляць кожнага з нас, асвятляць нашае сэрцы. Няхай гэтае святло разліваецца па ўсёй гэтай парафіі, па Будславе, па ўсёй нашай краіне, каб святло Божай любові напаўняла нашае сэрцы. І за хвілінку ксёндз пробашч з гэтым святлом выйдзе да нас, запрашаючы нас, каб дзякаваць Богу за гэтае святло Божай любові, і з гэтым заклікам святло Хрыста. Мы ўдзячныя Богу і на гэты заклік адказваем гэтымі словамі: дзякуем Пану Богу, каб выразіць нашу радасць з таго, што мы тут з'яднаныя Хрыстом. Дзякуем Пану Богу. Дзякуем Пану Богу. Дзякуем Пану Богу. Ведаем, што па прычыне нашай слабасці, і часам той фізычнай, часам той духовай, не заўсёды нам удаецца трываць пры Езусе Хрысце. Сёння, асабліва ў гэты дзень, калі запрашаем хворых прыняць гэты сакрамент намашчэння, мы хочам прасіць гэтай Божай дапамогі і для тых, хто немачны на целе, і для тых, хто немачны на духу, каб мы былі бліжэй Езуса. І ведаем, што Бог дае нам гэтую дапамогу, дапамогу, якой з'яўляецца сам Дух Божы, Дух Святы, якога хочам цяпер запрашаць, каб ён прыйшоў да нас, асвяціў нашае сэрцы, даў нам сілы, моцы і адвагі ісці да Езуса і за Езусам у гэтым спеве. Свайго Духа, Пане, дай нам сёння. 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 Духу Святы, прыйдзі да нас, напоўні наша сэрцы дарамі сваёй любові, дабрыні, міласэрнасці, супакою, прабачэння, еднасці. Дапаможы, каб мы заўсёды з'яднаныя пры Хрысце праслаўлялі Бога, нашага Айца міласэрнага, нашу святую Матулю, якая заўсёды прыходзіць нам на дапамогу. І учыні, каб мы заўсёды былі моцныя гэтай верай, моцныя любоўю, каб нашы сем'і былі з'яднаныя на фундаменце Божай любові. Просім аб гэтым праз Езуса Хрыста, Пана нашага. І цяпер удзельнічаем далей у святой імшы, спяваючы гэты гімн праслаўлення Бога, Бога, які прыйшоў да нас, спяваючы гімн «Хвала на вышынях Богу». Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча всемогутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты ўзяў нябесную хвалу цела і душу беззаганнай Панны Марыі, Маці Твайго Сына. Просім Цябе, дапамажы нам заўсёды імкнуцца да неба, каб мы разам з ёю маглі атрымаць удзел у вечным шчасці. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога апостала Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету ў святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавою вянец з 12 зорак. І яна была цяжарная, і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галовамі і 10 рагамі, а над галавой яго 7 дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону, а жанчына ўцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне, і сіла, і валадаранне Бога нашага, і ўлада Хрыста ягонага». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Каралева стала праваруч цябе. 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 Упрыгожаная золатам, золатам зафіру. Каралева стала праваруч цябе. Паглядзі, дачка, паслухай і схілі сваё вуха. Забудь народ свой і дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Каралева стала праваруч цябе. Поўная славы выходзіць дачка караля, адзенне яе вышыта золатам. У вышытым адзенні вядуць яе да караля. За ёю дзяўчаты сяброўкі яе уваходзяць да яго. Павядуць іх з радасцю і ў захапленні. Уваходзяць яны у каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны. Ты установіш іх валадарамі па ўсёй зямлі. Каралева стала праваруч цябе. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, Хрыстус уваскрос з мёртвых, першынец сярод тых, якія заснулі. Паскольку праз чалавека прайшла смерць, так праз чалавека і ўваскрасенне мёртвых. Бо ён, як у Адаме, усе паміраюць, так і ў Хрысце усе будуць ажыўлены. Кожны ў свой час. Першы Хрыстус, потым тыя, хто належыць Хрысту, падчас прыйсця Ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і ўсялякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчаць смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі ягоныя. Калі ж скажам, што ўсё падпарадкавана, то відавочна, за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слова Божае. Алілуя, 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 алілуя. Марыя ўзнята на неба, радуюцца хоры анёлаў. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшалася ў горную краіну, ў горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго. Адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». І сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных. Добром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі». І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Адзін пісьменнік запісаў такія словы. Ёсць адна такая любоў, якая не чакае ўзаемнасці, якая не шкадуе ахвяраў, плача і прабачае. Калі адапхнецца яе, яна вяртаецца. Гэта мацярынская любоў. Мама, хіба што найпрыгажэйшае слова, якое ёсць у нашым слоўніку. Яно заўсёды напоўненае велізарнай любоўю. Бо мы заўсёды з радасцю ўспамінаем нашых мамаў. І не дзівота, што сёння мы прыходзім таксама да мамы, да нашай мамы. У гэтым вобразе будслаўскім. І святкуем сёння таксама урачыстасць нашай мамы, бо верым, што яна ў нябёсах, яна ля Божага трону заступаецца за нас, валадарка нашых сэрцаў. Бог ад самага пачатку прыдумаў даць нам таксама маму. Ён ёсць наш айцец, так, ён усемагутны, ён валадар гэтага свету. Але ведаў, што мы людзі. І ўсё ж такі нашае сэрца больш часам імкнецца да мамы. Але гэтая мама асаблівая. Калі мы ўзглянем на Божае Слово, калі ўчытаемся ў тэксты Святога Пісання, ужо ад самага пачатку мы бачым вобраз гэтай мамы, якая ніколі не пакідае сваіх дзетак. Але Касцёл у сваёй мудрасці кажа нам пра гэтую маму, што гэта Багародзіца. І таму на большасці абразоў, якія прадстаўляюць нам Марыю, Маці Бога, мы бачым Марыю, якая трымае на руках Езуса. Гэта найлепшы хіба выраз таго, што яна мама, якая трымае ўвесь час пры сабе сваё дзіця. Але калі мы ўзглянем дакладна на гэты абраз, ці на які-небудзь іншы абраз, які прадстаўляе Маці Божую, хоць Марыя найчасцей з'яўляецца там па памерах найбольшай постаць, то заўсёды дзесьці ў цэнтры гэты акцэнт на Езуса. На гэтым абразе мы бачым далонь Марыі. Далонь Марыі, якая паказвае на Езуса, якая скіраваная да Езуса, як бы натуральна наш позірк таксама ідзе за гэтай падказкай Марыі. Вось яе дапамога, вось яе падарунак нам. І таму мы ёй давяраем. Яна нам дае тое, што найлепшае, найпрыгажэйшае і найдаражэйшае для яе. І таму мы да сённяшняга дня молімся гэтай старажытнай малітвай: «Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца». Верым, што той, хто прыходзіць да маці, ніколі не будзе адапхнуты, адштурхнёны. Яна заўсёды нас прытуліць да сябе, прытуліць да свайго сэрца. Больш стагоддзя таму папа пераказаў рэдэмптарыстам ікону Маці Божай Нястомнай Дапамогі. Адна з найбольш знаных іконаў у свеце. І мы асабліва вось да яе прывязаны, як духоўныя сыны святога Альфонса. Яна заўсёды нас дзесь там суправаджае. І на гэтым абразе вось асабліва відавочна, як Марыя туліць Езуса і І прыгарняе нас таксама ўсіх. Гэтая далонь, якая паказвае на Езуса, яна падтрымлівае руку Езуса. І як бы ў гэтым жэсце не толькі паказвае Езуса, але перадае яго нам, бо такая яна была ад самага пачатку. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнаму Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Мілаваныя, сёння, калі перажываем урачыстасць Маці Божай, тым больш тут, у Будславе, як і перажываючы святыя місіі ў нашай парафіі, хочам з Марыяй ісці да Езуса. І ў гэты момант хочам асаблівым чынам взглянуць на асобы хворыя і старэйшыя. І так, як мы ўжо казалі, наступае цяпер сакрамент намашчэння хворых. Хто можа атрымаць гэты сакрамент? Канешне, як сама назва гаворыць, асобы хворыя, якія маюць цяжкую хваробу, сур'ёзную хваробу, і тыя, хто мае ўжо 65 і болей гадоў. Канешне, каб атрымаць гэты сакрамент, трэба быць у стане ласкі асвячальнай, гэта значыць, прыступіўшы да споведзі, прыняць святую камунію. Таму той з вас, хто можа і хоча прыняць гэты сакрамент, калі ласка, выйдзеце з лавак і станьце пасярэдзіне касцёла, так як да святой камуніі, толькі стоячы. Калі ласка, выйдзеце з лавак, хворыя асобы і старэйшыя. Наступае цяпер парадак сакраменту намашчэння хворых. Браты і сёстры, з вераю будзем маліцца, просячы Пана за нашых хворых, пакорна кажучы: Пане, наведай хворых у сваёй міласэрнасці і ласкава ўмацуй святым намашчэннем, Цябе просім. Вызвалі міласціва іх ад усялякага зла, Цябе просім. Аблегчы пакуты ўсіх хворых, Цябе просім. Будзь ласкавы да тых, хто апякуецца і лечыць хворых, Цябе просім. Міласціва вызвалі хворых ад усялякага граху і усялякай спакусы, Цябе просім. Табе, о добры Божа, аддаём таксама усю нашу краіну, Беларусь, у гэтыя неспакойныя часы. Атулі сваёй опекаю, моцай, любоўю, супакоем, Цябе просім. Выслухай, прымі усю нашу парафію, адары сваім благаслаўленнем у часе святых місій, а таксама усіх хворых і ўсе сем'і тут прысутныя і тых, хто лучыцца з намі з дапамогаю інтэрнэту на YouTube, а таксама праз інтэрнэт-старонку Католік Бай. Добры Божа, благаславі, Цябе просім. Добры Божа, дай ласкава жыццё і збаўленне тым, на каго ў Тваё імя мы складаем рукі, Цябе просім. У гэты момант мы, святары, тут прысутныя, выцягваем рукі над усімі вамі, над усімі хворымі. Добры Божа, благаслаўляем Цябе у гэтых хворых. Прыйдзі да іх са сваёй ласкай, любоўю, і калі гэта згодна з Тваёй воляй, аздараві іх, аздараві перш за ўсё іх душу. Прыйдзі са сваёй любоўю, са сваім благаслаўленнем, з надзеяй, супакоем. Добры Божа, няхай праз іх жыццё будзе Твая ласка на ўсім свеце. Вядзі іх да святасці, адары іх патрэбнымі ласкамі, каб з надзеяй і супакоем неслі гэты крыж штодзённай, можа, самоты, хваробы, праблемаў. Добры Божа, будзь у іх месцы на першым месцы ў іх жыцці. Просім Цябе праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Наступае малітва падзякі над алеем. Благаслаўлёны Ты, Божа, Ойча Усемагутны, бо дзеля нас і нашага збаўлення Ты паслаў Сына Свайго ў свет. Благаслаўлёны Ты, Божа. І ўсе разам паўторым: Благаслаўлёны Ты, Божа. Благаслаўлёны Ты, Божа, Сыне Адзінародны, бо, стаўшыся чалавекам, захацеў лячыць нашыя хваробы. Благаслаўлёны Ты, Божа. Благаслаўлёны Ты, Божа, Святы Дух Суцяшыцель, што нашыя слабыя целы ўмацоўваеш няспынна сваёй моцай. Благаслаўлёны Ты, Божа. Пане, няхай Твае слугі, якія ў веры намашчаюць алеем, атрымаюць суцяшэнне ў сваіх пакутах і хваробах. Праз Хрыста, Пана нашага. За хвілінку, браты і сёстры, да вас, асабліва да вас, хворыя, церпячыя, падыдуць святары. Калі да цябе падыдзе святар, трымай перад сабой рукі, так, далонямі ўгору, і калі святар пазначыць твоё чало словамі: «Праз гэтае святое намашчэнне і сваю бясконцую міласэрнасць няхай Пан умацуе цябе ласкай Духа Святога», адкажаш: «Амен». Далей святар пазначыць рукі алеем і скажа гэтыя словы: «Няхай Пан вызваліць цябе ад грахоў, уратуе і міласціва падтрымае», адкажы таксама: «Амен», і потым вяртайся на сваё месца ў лаўку. У гэты час спяваем песні, а хто стаіць, можна прысесці, далучаючыся да спеваў. О Марыя, ў неба ты узята, над анёламі узвышана была ты, телом и душой была ты Божа, вянком славы убраной быть прыгожа, там пошану и повагу маешь, трон королевы дал тебе сам Бог, прыгажосць небесную ты знаешь, твои слуги каля самых ног, там пошану и повагу маешь, трон королевы дал тебе сам Бог, прыгажосць небесную ты знаешь, твои слуги каля Каля самых ног. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой сын пакліча нас. З табой праславім мы яго, з табой, Марыя, ў кожны час. Благаслаўляем мы з табой, Магніфікат, Марыя. Ты, Маці Найсвяцейшая, нам Збаўцу Езуса дала. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой сын пакліча нас. З табой праславім мы яго, з табой, Марыя, ў кожны час. І за пакору возлюбіў цябе сам Бог, Марыя. Уцелавіўся і памёр, людзьмі прыбіты да крыжа. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой сын пакліча нас. З табой праславім мы яго, з табой, Марыя, ў кожны час. Хай слёзы горкія твае супыняць грэх, Марыя, каб праўда Божая і любоў у нашых душах ажыла. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой сын пакліча нас. З табой праславім мы яго, з табой, Марыя, ў кожны час. Мы за Хрыстом услед ідзём праз грэшны свет, Марыя. Хай жа гасанна загучыць усемагутнаму хвала. Вядзі, Марыя, за сабой, куды твой сын пакліча нас. З табой праславім мы яго, з табой, Марыя, ў кожны час. Паўстаньце, браты і сёстры, наступае малітва пасля намашчэння. Молімся. Адкупіцель наш, Цябе просім, вылечы ласкаю Духа Святога немачы гэтых хворых, аздараві іх раны і адпусці грахі, а таксама аддалі ад іх усялякія цярпенні душы і цела, і міласэрна верні ім поўнае духоўнае і фізічнае здароўе, каб адноўленыя моцаю Тваёй міласэрнасці яны вярнуліся да ранейшых абавязкаў, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Сядайце цяпер, браты і сёстры, наступае ахвяраванне дароў нашыя, усё тое, што перажываем, прыносім на алтар Езуса Хрыста і спяваем песню. Езу мой, я не варты, каб да мяне пайшоў, ды сваім словам душу адновіш, мяне ўратуеш зноў. Цела і кроў пакінуў, нам грэшным спажываць. Крошачцы з неба, каб нам ратункам стаць. Ласкаў усіх крыніца, Збаўца і лекар наш. Праз свае раны, Езу мой Пане, аздараўляеш нас. Дорыш слабому сілу, каб болей не грашыў. Дай жа мне, Божа, каб дзень свой кожны я ў Тваёй ласцы жыў. Дай жа мне, Божа, каб дзень свой кожны я ў Тваёй ласцы жыў. Толькі Табе хачу я тут на зямлі служыць, а потым вечна ў небе бяспечна з Табою, Хрысце, быць. Духам Святым і Словам Божым мяне вучы. Вядзі, Уладару, на шлях свой правы кожны мой крок і чын. Вядзі, Уладару, на шлях свой правы кожны мой крок і чын. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, няхай узнясецца да Цябе ахвяра нашай адданасці. Праз заступніцтва ўнебаўзятай Панны Марыі запалі ў нашых сэрцах агонь любові, каб мы заўсёды імкнуліся да Цябе, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Таксама на карысць Пана ўсяму. Падзякуем Пану Богу нашаму. Пане наш Божа, няхай узнясецца да Цябе сапраўды наша гэта і справядліва, слушна і заступніцтва ўнебаўзятай Панны Марыі Табе складалі падзяку, агонь, Пане Святы Ойча, каб мы заўсёды Божа, праз Хрыста Пана, праз Хрыста Пана нашага. У гэты дзень Ты ўзяў на неба Маці Твайго Сына, і настала пачаткам і вобраза Касцёла ў хвале. Пан з вамі, а для Божага люду крыніцу суцяшэння, гору надзею на яго зямнічную. Бо па Тваёй дзякуем, была захаваная нятленная Панна, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца усялякага жыцця. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля полныя хвалы Тваёй, Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрашэнне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі, Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакоіць дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Акт духоўнай святой камуніі. Схіляюся ля Тваіх ног, о Езу мой, і ахвярую Табе пакаянне майго скрушанага сэрца, пакорнага ў сваёй мізэрнасці і ў Тваёй святой прысутнасці. Адарую Цябе ў сакраманце Тваёй любові, прагну прыняць Цябе ў гэтую Богай святыні, якую прапануе Табе маё сэрца. У чаканні радасці сакрамантальнай камуніі хачу прыняць Цябе духоўна. Прыйдзі да мяне, о Езу мой, каб я прыйшоў да Цябе. Няхай Твая любоў распаліць усяго мяне на жыццё і на смерць. Веру ў Цябе, давяраю Табе, люблю Цябе. Пане, добры як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным касцёлам, бо так бязмежна Ты полюбіў нас, бязмежна Ты полюбіў нас. Ты хлеб памножыў на пустыні Божа, каб мы ў шляху да неба сілы мелі. Ты маннай стаў вандроўнікам галодным, для тых, што вечна мы з табой хацелі. Пане, добры як хлеб, будзь праслаўлёны паўсюдным касцёлам, бо так бязмежна Ты полюбіў нас, бязмежна Ты полюбіў нас. Жніво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом, хай халхаром земля вся наша будет, а хлеб коммунии тем, кто прагне неба. Пане, добрый як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты нас своими назовешь сябрами, калі мы зробім, што Ты загадаў нам, што ж без Цябе чыніць мы можам, Пане, бо Ты для нас жыццё і спадзяванне, Пане, добры. Касцёлам, бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Ты на крыжы аддаў жыццё за грэшных, а сам застаўся хлебам у святынях. Для нас адкрыта сэрца Тваё вечна. О, як дзяцей Ты, Божа, палюбіў нас. Пане, добры як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам. Бо так бязмежна Ты палюбіў нас, бязмежна Ты палюбіў нас. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Ты нас паклікаў да веры. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Ты нас любіць навучаеш. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Прымі падзяку, наш Божа Ойча, о Валадару магутны ў небе. Молімся. Міласэрны Божа, мы з радасцю прынялі найсвяцейшы сакрамант, які дае збаўленне. Просім Цябе, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі ў неба ўзятай мы маглі дасягнуць хвалы ўваскрашэння праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Прысядзьце яшчэ на хвілінку, місійныя аб'явы. Прыходзім да Езуса праз Марыю у гэтае свята, у гэтую урачыстасць. За хвілінку яшчэ будзе благаслаўленне ўраджаю, кветак, тых зёлак, траваў, якія вы прынеслі з сабою, плёнаў зямлі. Што яшчэ перад намі, браты і сёстры? На святых місіях трываем далей. Сёння ў 18 гадзін тут у касцеле будзем перажываць апошні марыйны заклік падчас святых місій у Будславе. Так, на 18 гадзін запрашаем, хто толькі можа, прыйдзіце, прыедзьце на гэтую паўгадзінную малітву з Марыяй. Ідзём да Езуса, дзе асаблівым чынам молімся за нашу краіну, за Беларусь. На гэтую набажэнства, на гэтую малітву прыйдзіце, прыедзьце са свечкамі, ведаеце ўжо ў гэтым вельмі добра. А пасля марыйнага закліку будзем перажываць спатканне з моладдзю тут у касцеле. Так. І так закончым яшчэ адзін дзень святых місій. І заўтра, браты і сёстры, апошні дзень святых місій. Прыпамінаем, што заўтра тут у нас у касцеле будзе святая імша толькі ў 10 гадзін. Толькі ў 10 гадзін святая імша тут у Будславе. І мы, місіянеры, запрашаем вас заўтра на гэтую святую імшу прыйсці з крыжамі, каб кожны ў руках трымаў крыж. Гэта сімвал, знак нашай веры. На вызнанні веры будзем высока паднімаць крыжы на знак веры, што мы не ўстыдаемся веры, што мы не адварочваемся ад Бога, што крыж гэта знак нашай веры. І з гэтым крыжам ідзём праз жыццё. І таксама вось заўтра напрыканцы святых місій атрымаем благаслаўленне місійнымі крыжамі і дар поўнага адпусту. Але ведаеце, умілаваныя, сёння ж таксама ўрачыстасць свята ў нашай парафіі. І таму кожны, хто знаходзіцца ў стане ласкі асвячальнай, можа і сёння атрымаць поўны адпуст, індульгенцыю, дараванне кар чысца. Таму цяпер паўстанем і памолімся на інтэнцыю святого айца Францішка, гэта адна з умоваў атрымання адпусту. Таму молімся разам: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Прыпамінаем, што поўны адпуст можна ахвяраваць за сябе або за адну асобу памерлую. Таму ў цішы скажыце імя, за каго ахвяруеце поўны адпуст. Дзякуй вялікі ўсім за супольную малітву. Асабліва дзякуем парталу «Католік Бай», ксёндз Александр Улас, дырэктар, сёння за пультам. Вялікі дзякуй яму. Таксама дыякан Мікола, які шмат артыкулаў піша, чытаеце. Дзякуй, што прыбылі. І яны не толькі да нас прыехалі, але заўтра ў суседняй парафіі у Ваўкалатах ёсць вялікая ўрачыстасць, яны адзначаюць 600-годдзе парафіі сваёй. Заўтра ўрачыстасць святога Роха, святыя імшы там у 9 гадзін раніцы і ў 12. Святую імшу, якая адбудзецца ў 12 гадзін, там узначаліць арцыбіскуп Тадэвуш, таму пробашч запрашае ўсіх на гэтую ўрачыстасць. Таксама наша парафія не атрымаецца, магчыма, але пад'едзьце так, каб памаліцца ў гэтым касцёле, вельмі цікавая гісторыя там. Таму запрашаем. Цяпер адбудзецца благаслаўленне зёлак і першых пладоў зямлі. Ёсць час пашушаць пакецікамі. Гэта мы любім у касцёле. Нешта мала зёлачак прынеслі. У тым годзе тут, зразумела, град быў, у гэтым годзе павінна ж вырасці. З удзячнасцю прынеслі ў дом Божы плады нашай працы ў поле, на гародзе і ў садзе, кветкі і зёлкі, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы прадставіць іх Богу. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўсім сваім стварэннем даеш ежу і загадваеш расці пладам, кветкам, траве і збожжу, каб яны служылі спажыткам і лекам для людзей і жывёлы. У Табе, Пане, крыніца жыцця, дзякуючы Табе ўсё зелянее, цвіце і прыносіць плён у адпаведны час. Просім Цябе, благаславі прынесеныя Табе плады гэтага года, збожжа, садавіну і гародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваю ласку ўсіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць, навучы нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі, а калі будзем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, якія будзем несці багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі ўдзельнікамі Тваёй вечнай хвалы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Богородица беззаганная, Панна чистая, будь святаная, прославленная, Мать велична, Валадарка ты свету целого. Мать Будславская, мы тебе отдаем наши сердце в опеку. Ты хранителька Божьей святости, что анёл принес добровешани, Твой прохожий взор досконалости, зяе с неба нам ясной зоркою. Мать Будславская, мы тебе отдаем наши сердце в опеку. Взглянь на нас, детей, литостивая, опекункой будь люду верного. Ты притулок наш, Мать добрая, ласки полная, милосердная. Мать Будславская, мы тебе отдаем наши сердце в опеку. І яшчэ перш мы атрымаем благаслаўленне на заканчэнне гэтай святой імшы. Заўсёды у гэты дзень, важны дзень, прысвечаны Маці Божай, мы хочам даручыць ёй усіх нас, усю нашу парафію, нашыя сем'і і таксама нашу бацькаўшчыну. Таму цяпер усе разам станем на калені, ксёндз пробашч таксама звернецца да абраза Маці Божай і перад ёй, як пастыр гэтай парафіі, будзе ў сваім сэрцы даручаць усіх нас, всю нашу супольнасць апецы Маці Найсвяцейшай. І кожны з нас, углядаючыся ў гэты прыгожы вобраз Маці, якая ласкава спаглядае на нас, аддае сваё сэрца ёй, сваю сям'ю, сваіх найбліжэйшых, сваіх родных і блізкіх і ўсю нашу краіну. О Маці Божая, беззаганная Панна, Табе прагнем прысвяціць жыццё наша, усе нашы малітвы і працу, радасці і цярпенні, усё, чым мы ёсць і чым валодаем. Давяраем Табе сёння у часе гэтых святых місій цэлую нашу парафію. Аддаём сёння пад Тваю нястомную апеку дзяцей нашай парафіі. Атулі іх плашчом свайго апякунства, захавай у іх чысціню і радасць жыцця, заахвочвай іх да паслухмянасці. Няхай узрастаюць у веры і любові і будуць святлом надзеі для сваіх бацькоў. Даручаем Табе моладзь. Няхай захоўвае вернасць ідэалам Касцёла, адкрываючы свет, няхай знойдзе праўду і не паддасца прывідам фальшывага дабрабыту, а ў пошуках праўдзівай любові спазнае сапраўднае пачуццё і адказнасць за другога чалавека. І за Тваім прыкладам ахвотна выбірае жыццё паводле Евангелля і годнае Евангелля. Даручаем Табе нашы сем'і. Няхай у іх расквітнеюць еднасць і згода. Навучаю іх нястомна ўзаемнай любові і выбачэнню. Заахвочвай служыць на карысць Касцёла, каб сямейныя ачагі палымнелі праўдзівай набожнасцю і трывалай любоўю. Няхай сем'і будуць Богам моцныя і захоўваюць вернасць сужэнскім абяцанням. Аддаём пад Тваю мацярынскую апеку людзей убогіх, хворых, бездапаможных і разгубленых. Усіх, хто нясе крыж цярпення, роспачы, адзіноты, глыбокай старасці і сіроцтва. Па-мацярынску выцірай іх слёзы, цярпеліва выслухоўвай і падтрымлівай у нядолі. Даручаем Твайму сэрцу ўсіх, хто пакінуў сямейны дом, хто блукае па дарогах жыцця і жыве ў граху. Сцеражы іх, о Марыя, і будзь ім пуцяводнай зоркай. Даручаем Табе таксама працу душпастараў гэтай парафіі, іх намаганні ў стварэнні гэтай супольнасці. Маці пакліканняў святарскіх і манаскіх, нястомна выпрошвай новыя святыя пакліканні ў гэтай парафіі. Урэшце даручаем усіх тых, што не скарысталіся з ласкі місій святых, усіх, хто жыве ў грахах, апутаных алкагалізмам і іншымі залежнасцямі, згубленых у сучасным свеце. Маці цяжкіх людскіх навяртанняў да Бога, распалі ў іх сэрцах патрэбу змяніць сваё жыццё, каб не загінулі навек. Маці Касцёла, просім Цябе аб спакоі і згодзе для свету, спыненні насілля на зямлі, асабліва ў нашай радзіме. Благаславі і сцеражы Айца Святога, асвячай кіруючых нашай дзяржавы і адказных за дабрабыт людзей. О Марыя, Маці і Каралева наша, будзь для нас святлом надзеі і Маці міласэрнасці, брамай да неба, каб мы з Табою ўсхваляць і выхваляць маглі Сына Твайго, Езуса Хрыста, які з Богам Айцом і Духам Святым жыве і валадарыць, Бог праз усе вякі вечныя. А цяпер паўстанем і прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, даражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божай скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пане наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. О, Марыя, Маці, голас мой пачуй, сэрца маё просіць, ад грэху ратуй. Будслаўская Маці, стаю перад Табой, прасі у свайго Сына мне ласку і спакой. Будслаўская Маці, стаю перад Табой, прасі у свайго Сына мне ласку і спакой. На зямлі так хочам шчасце мы знайсці, пошуках якога шмат. Расці.